Прывітанне, мае дарагія сябры! Працягваем чытаць казкі Алены Масла. Ганарлівыя ружы. Кароль аднаго паўночнага каралеўства вельмі любіў кветкі. Што толькі не расло ў садзе ля яго палаца. Пералічваць, толькі час марнаваць. Тым больш, што назвы многіх раслін мы з вамі і не вымавім, не маючы спецыяльнай адукацыі. Жартачкі. Пад адкрытым небам і ў аранжарэях каралеўства былі сабраныя расліны з усяго свету. Але сярод разнастайнасці свайго кветніка кароль вылучаў усім вядомыя ружы. Як добра падумаць, то і нам з вамі ёсць чым ганарыцца. Калі да тваіх знаёмых прыхільна ставіцца каранаваная асоба, адчуваеш прыемную еднасць з каралеўскім дваром. Але гаворка не пра нас і нават не пра караля. Ён сваю справу зрабіў, даў жыццё вялікаму саду, дзе кветкі былі гаспадынямі, а ружы сярод іх каралевамі. Пра іх наша апавяданне. Прамыя сцябліны, горда паднятыя ў неба галоўкі з аксамітнымі пялёсткамі, тонкі водар і недатыкальныя шыпы усё гаварыла пра высокае паходжанне руж. Аглядаючы кветнікі, кароль нястомна паўтараў: гэта лепшыя ў свеце кветкі. Яго словы падхоплівалі прыдворныя, і кожная травінка ў садзе чула іх захопленае вохканне. Яны самыя-самыя, услед за людзьмі пачыналі шаптаць кветкі. Астры ўтрапёна круцілі сваімі зорнымі галоўкамі. Гладыёлусы выцягваліся ў поўны рост, каб паслаць ружам гарачы пацалунак. Вяргіні папраўлялі пышныя сукенкі, нягожа быць неахайнымі побач з суседкамі-прыгажунямі. І ружы заганарыліся. Раніцай, калі сонечныя праменьчыкі збіралі з кветак расу, ружы шапталі ім: раса з нашых пялёсткаў самая каштоўная ў гэтым садзе. І былі ўпэўнены, што гэта дзеля іх так беражліва нясуць праменьчыкі крыштальныя вядзерцы на неба. Цёплымі днямі, калі пчолкі шчаравалі, шукаючы нектар, ружы паўтаралі: вам выпаў гонар кранаць нашы пялёсткі. І здавалася ганарліўкам, што гэта ім пчолкі ўдзячна зумкалі, па крупінцы здабываючы мёд. А ціхімі вечарамі, слухаючы салаўіныя песні, ружы паблажліва усміхаліся птушкам. Не кожнаму выпадае шчасце спяваць для нас. І калі салоўкі выводзілі гэтыя каленцы, што зоркі, заслухаўшыся іх спеваў, пачыналі падаць з неба ў росную траву, ружы верылі, што гэта ім салютуе начное неба. Закаханым у сябе кветкам здавалася, што жыццё ў садзе круціцца вакол іх прыгажосці. Многія жыхары саду таксама былі шчыра ў гэтым перакананыя. Акрамя кветак, у садзе раслі дрэвы. Самым старым і мудрым сярод іх быў дуб. Яго магутны ствол крэпка абдымаў павой. Гэта слабая расліна толькі так і магла жыць, моцна зачапіўшыся за што-небудзь трывалае. Але такое сваяцтва з дубам, няхай не кроўнае, а пажыццёвае, і яму давала права на ўласныя развагі. І ён, абдымаючы магутны ствол дуба, шаптаў услед за ўсімі ружам: яны адзіныя. Але мудрае дрэва пра ўсё мела свае меркаванні. У адказ на замілаванае вохканне павою яно паднімала яго на верхнія свае галіны і казала: глядзі, там, ля сялянскіх хат, ружы нічым не горшыя за нашыя. Усяго розніцы, што растуць яны па-за межамі каралеўскага саду. Фі, вы чулі, паненкі, што кажа гэтае грубае дрэва? Грэбліва крывіліся прыгажуні, да якіх вецер даносіў словы дуба. Дадумацца параўноўваць нас з кветкамі ля сялянскіх хат. Нашым водарам дыхае сам кароль і яго прыбліжаныя. І таму мы несумненна ўплываем на ход дзяржаўных спраў. Ці могуць пра гэта марыць ружы з простых кветнікаў? Па садзе лёталі матылькі, яны былі такія прыгожыя, нібы паднятыя ў паветра кветкі. І таму кветкі вельмі любілі сваіх крылатых сяброў.
Але ў адрозненне ад кветак матылькі глядзелі на жыццё шырэй, бо не былі прывязаныя карэньчыкамі да аднаго месца. І яны заўсёды згаджаліся з дубам, калі гаворка тычылася адметнасці руж з каралеўскага саду. Знаёмы нам ружавы куст ля хаткі з чарапічным дахам там, за горкай, цешыць хворага хлопчыка. Ён не можа хадзіць, і ружы для яго цэлы свет. Казалі матылькі, нямала злуючы ружы сваімі навінамі. Ах, ведаем мы гэтых няўдачнікаў, і усе яны некага цешаць. Круцілі каралёўскімі галоўкамі ружы, але ўсе мараць трапіць на нашае месца. За намі тут такі дагляд, кожны пазайздросціць. Канешне, дагляд належны, спрабаваў прыструніць дуб задавак. Уся ваколіца стараецца дзеля вас. Лепшых садоўнікаў адпраўляюць у каралеўскі сад. Самых чыстых ручаін ваду вам на паліў носяць. Варта помніць вам пра гэта і не зазнавацца. Абы каму не насілі б, не сунімаліся ганарліўкі. А найпрыгажэйшая з іх напышліва павучала. Так захацеў лёс, а ім, дарэчы, яшчэ і распарадзіцца трэба ўмець. Вось я, сапраўдная гаспадыня свайго лёсу, яшчэ кволым парасткам у разарыі ведала многія ружавыя кусты. Адзін з іх нават сватаўся да мяне. Ці не той, што расце ля хаткі з чарапічным дахам? Гэта так падобна на яго. Ён любіў пра самаахвярнасць паразважаць. Колькі разоў казала яму я: усміхайся кожным пялёсткам, калі каралеўскі садоўнік выбірае саджанцы для саду. Не слухаў, паўтараў, што радасць створана для ўсіх. І вось трапіў невядома куды. Ну і няхай сабе гібее цяпер. Хаця, шкада, прыгожы быў, дурань. У мяне ж, дзякаваць Богу, хапіла розуму не адгукнуцца на яго заляцанкі. Я ведала, каму пасміхацца, і вось я тут. Згодныя са сваёй сяброўкай ружы дружна ківалі галоўкамі. Так ішлі дні за днямі. Ружы надыхацца не маглі сваім уласным водарам, нахваліцца сваім веданнем жыцця. А між тым яно рыхтавала ім неспадзяванкі. Пахіснулася здароўе старога караля. І як не шкада яму было пакідаць сваю дарагую радзіму, ён мусіў ехаць у цёплы край бліжэй да мора. Палац з безліччу кветак кароль пакідаў маладому прынцу. У прынца ж былі свае меркаванні пра тое, што добра і што дрэнна. Былі і ўлюбёныя кветкі, але не ружы. Захапленне імі ён лічыў старамодным. І вось надышоў дзень ад'езду караля. З гэтай нагоды ў палацы ладзіўся баль. Аздобіць залы было вырашана жывымі ружамі. Іх зрэзалі позна вечарам перад пачаткам балю, каб да самай раніцы любімыя кветкі караля радавалі яго сваім водарам. Калі ружы панеслі ў пакоі, сад спаў і не бачыў, як кветнікі апусцелі. Абудзіўшыся ж на досвітку наступнага дня, сад не пачуў звыклага шэпату каралеўскіх пястунак пра сваю прыгажосць. «А куды падзеліся нашы ружы?» – пыталіся адна ў адной кветкі. Павой, які пакрысе дабраўся ўжо на вяршаліну дуба, выцягнуў свае лісточкі і напружыўся, аглядаючыся па баках. «Вунь яны, у каралеўскіх пакоях!» – захоплена выдыхнуў ён, пабачыўшы праз адчыненыя вокны букеты ў шыкоўных вазах. І не ў стане стрымаць замілавання, абмяк і споўз уніз. «Які гонар, якое жыццё!» – зашапталіся кветкі, дакорліва пазіраючы на дуб. А некаторыя сумняваліся ў высокім прызначэнні руж. Кожнаму можна марыць пра такі лёс. Але дуб моўчкі шапацеў лістотай. На чужы раток не накінеш платок, увесь свет не перайначыш. Ды і не варта займацца гэтым мудраму дрэву. Высокі дуб бачыў тое, што было недаступна погляду нізенькіх кветак. Варта было каралю выправіцца ў дарогу, як ружы выкінулі, не зважаючы на колішнія заслугі ў аздобе саду, забыўшыся на нядаўняе захапленне іх водарам. На галоўныя кветнікі саду пасадзілі белыя лілеі, любімыя прынцам кветкі. Яны, як і ружы,
адразу ж пачалі хваліцца сваёй адметнасцю, а сад узяўся ім падпяваць, як некалі падпяваў і ганарліўкам ружам. Праведаць каралеўскія кветнікі прыляцелі матылькі. Радасна махаючы крылцамі, наперабой расказвалі яны, што ўстаў на свае ножкі хлопчык з хаткі пад чарапічным дахам. Ён сам ужо даглядае свой ружавы куст і даў слова стаць садоўнікам, як вырасце. Той, хто ведаў цану жыццю, шчасліва ўсміхнуўся на віне. Тыя, хто помніў ружы ў раскошных вазах палаца, віталі фаварытак маладога прынца ў садзе. А сонца, як было спрадвеку, адпраўляла праменьчыкі збіраць расу. Шчыравалі працаўніцы пчолкі, напаўняючы вуллі мёдам. І таксама, як было спрадвеку, у адказ на салаўіны пошчак падалі з неба зоркі. Вось якая цудоўная казка. Поспехаў вам! Працяг будзе. Да пабачэння!